У апошнія гады беларусаў прывучалі чысціць тэлефон і моўчкі аддаваць яго ў чужыя рукі па патрабаванню. Таму страх і манера паводзінаў лепш не спрачацца сталі для многіх нормай. А фраза «не да законаў» як самаапраўданне падчас праверак і так званых бясед, на якія выклікаюць часта без падстаў. Толькі ёсць важнае пытанне, пра якое рэдка кажуць услых. Ці сапраўды адзін небяспечны шлях гэта маўкліва падпарадкоўвацца? Ці можа чалавек адмовіцца ад бясед, не даваць пароль ад тэлефона і выкарыстаць законныя інструменты, каб абараніць сябе, нават у сітуацыі ціску? На пытанні гэтай дыскусійнай тэмы мы папрасілі адказаць юрыста і праваабаронцу Леаніда Судаленку. Ці мае права супрацоўнік органаў або начальнік патрабаваць тэлефон і пароль? І ці ёсць у Беларусі закон, які абавязвае чалавека выконваць такое патрабаванне? Вельмі шмат узнікае разважанняў пра правы і рэальнасць вакол «давайце сюды тэлефон» ці «не да законаў». Адзінага бяспечнага варыянту ў абсалютным сэнсе на гэты конт не існуе, але важна пры гэтым разумець. Канстытуцыя гарантуе права на недатыкальнасць і на прыватнае жыццё. Агульнага абавязку паказваць тэлефон па патрабаванні заканадаўствам не ўстаноўлена. Любое ўмешанне павінна мець законную падставу і быць аформлена працэсуальна. У такіх сітуацыях ключавымі прынцыпамі з'яўляюцца спакой, кароткасць у фармуліроўках, патрабаванне законных падставаў і, па магчымасці, удзел адваката. Ці маюць права патрабаваць тэлефон і пароль? Ці існуе прамая норма аб абавязку? Ключавы момант: у заканадаўстве Беларусі няма агульнай нормы, якая б абавязвала б чалавека па першым патрабаванні перадаваць тэлефон і паведамляць пры гэтым пароль. Артыкул 28 Канстытуцыі гарантуе як недатыкальнасць прыватнага жыцця, так і асабістую або сямейную таямніцу, а таксама таямніцу перапіскі і іншых паведамленняў. Ці варта даваць доступ да тэлефона па патрабаванню? Ці лепш гэтага не рабіць? І ці ёсць тут наогул альтэрнатыва? Доступ да зместава тэлефона, гэта перапіска, фотаздымкі, акаунты, з'яўляецца ўмешаннем у прыватнае жыццё. Выманне і агляд прылады магчымыя толькі ў межах канкрэтнай працэсуальнай працэдуры, напрыклад, адміністрацыйная або крымінальнага заканадаўства. Як правіла, гэта ўсё афармляецца пратаколам. Само па сабе патрабаванне «назавіце пароль» не падмацаваная прамой нормай закона, якая абавязвала б грамадзяніна яго паведамляць. Ці варта даваць доступ да тэлефона? Гэта заўсёды пытанне ацэнкі рызыкаў. Добраахвотны доступ – гэта добраахвотная перадача інфармацыі. Адмова – гэта рэалізацыя права на недатыкальнасць свайго прыватнага жыцця. Альтэрнатывай тут можа быць ветлівасць, калі можна проста заявіць, што вы гатовы дзейнічаць у межах закона і просіце аформіць усё працэсуальна, указаць падставу, статус і скласці пратакол. Важна пры гэтым разумець, калі распачата афіцыйная працэдура, напрыклад, выманне прылады ў межах справы, тэлефон могуць выняць незалежна ад згоды ў яго ўладальніка. Калі чалавек спасылаецца на артыкул 28 Канстытуцыі і не хоча даваць доступ да сваёй прылады, як правільна адказаць на фразу «Калі вам няма чаго хаваць, пакажыце»? Як адказваць на фразу «Калі вам няма чаго хаваць, пакажыце»? Гэта псіхалагічны аргумент, а не юрыдычны. Спакойная формула адказу можа быць такой: «Я рэалізую сваё канстытуцыйнае права на недатыкальнасць прыватнага жыцця. Гатовы дзейнічаць у межах закона і працэсуальных працэдур». Важна не пераходзіць у спрэчку па сумленні, а вяртаць размову ў прыватнае поле. Што такое бяседа з супрацоўнікамі на практыцы? Гэта афіцыйны працэс ці нефармальны ціск? Што такое беседа? На практыцы беседа часта азначае нефармальныя зносіны без працэсуальнага статусу. Гэта можа быць не абавязкова допыт, не заўсёды гэта афармляецца пратаколам і можа выкарыстоўвацца для атрымання інфармацыі без, напрыклад, прадастаўлення чалавеку працэсуальных гарантый. Калі няма позвы, афіцыйнага статусу сведка, падазраваны і гэтак далей,
І растлумачванне правоў гаворка не ідзе пра паўнавартасную працэсуальную працэдуру. Ці абавязаны чалавек з'яўляцца на бяседу? Якія павінны быць прававыя падставы? І як сябе паводзіць, каб не нашкодзіць сабе і іншым? Ці абавязаны чалавек з'яўляцца на беседу? Абавязак узнікае толькі пры афіцыйным выкліку ці позве, аформленым належным чынам. Калі гаворка ідзе пра вуснае запрашэнне, фармальнага абавязку можа не быць. Тут можа быць разумная пазіцыя ў такой сітуацыі, удакладніць прававую падставу выкліку, напрыклад, высветліць, у якім статусе вас выклікаюць, папрасіць позву ці удакладніць магчымасць прыйсці з адвакатам. Дзе праходзіць мяжа паміж законнай адмовай і непадпарадкаваннем? Ці могуць прыцягнуць за тое, што чалавек не дае доступ да тэлефона? Дзе мяжа паміж законнай адмовай і непадпарадкаваннем? Адказнасць за непадпарадкаванне магчыма толькі пры наяўнасці, калі патрабаванне законнае. Паўнамоцтваў у супрацоўніка дакладна вызначанай прававой падставы. Калі патрабаванне выходзіць за межы закона, напрыклад, назваць пароль без працэсуальнага афармлення. Адмова сама па сабе не азначае аўтаматычнага непадпарадкавання. Аднак, на практыцы такія пратаколы могуць складацца, і іх даводзіцца часта абскарджваць. Калі пачынаюць пагражаць або запалохваць, што гэта азначае з юрыдычнага пункту гледжання? І як правільна дзейнічаць у такой сітуацыі? Калі пагражаюць і запалохваюць, як гэта азначае і што гэта азначае з юрыдычнага пункту гледжання? Пагрозы без законных падставаў могуць сведчыць пра перавышэнне паўнамоцтваў, пра ціск, аб прымусе дадачы тлумачэнняў. Практычна тут могуць быць рэкамендацыі проста захоўваць спакой, не даваць лішніх тлумачэнняў, ці фіксаваць абставіны, час, месца, пасады і прозвішчы супрацоўнікаў. Пры магчымасці патрабаваць прысутнасці, канешне, адваката. Як абараняць свае правы ў такіх сітуацыях? Ці, наадварот, бяспечней нічога не рабіць? Абараняць свае правы ці лепш нічога не рабіць? Поўная пасіўнасць не заўсёды бяспечная, але адкрыты канфлікт нясе вялікія пры гэтым рызыкі. Тут можа быць рацыянальнай стратэгіяй ветлівасць, кароткія фармуліроўкі, спасылкі на нормы Канстытуцыі, патрабаванне працэсуальнага афармлення дзеянняў, ці адмова паведамляць паролі і падпісваць дакументы без уважлівага азнаямлення. Калі на чалавека складаюць пратакол за непадпарадкаванне, за адмовы беседаваць або назваць пароль ад тэлефона, як правільна дзейнічаць у такой сітуацыі? Калі складаюць пратакол аб непадпарадкаванні, неабходна уважліва прачытаць тэкст пратакола, не спяшацца пры гэтым. У графе тлумачэнні пазначыць, напрыклад, адмовіўся паведаміць пароль, спасылаючись на артыкул 28 Канстытуцыі Беларусі. Законная падстава мне не была, напрыклад, растлумачана. Указаць, калі правы не былі растлумачаны, калі гэта насамрэч адпавядае рэчаіснасці, тут выдумваць нічога не трэба. Таксама важна патрабаваць копію пратакола. Далей абскарджанне ў судзе і кансультацыя, безумоўна, з адвакатам. Ці можа ў далейшым нешта пагражаць тым, хто аддаваў тэлефон на праверку і нічога не знайшлі? Калі перадалі тэлефон і нічога не знайшлі, ці магчымыя наступствы? Рызыкі ўсё роўна застаюцца. Дадзеныя маглі быць скапіяваны. Інфармацыя можа быць выкарыстана супраць вас, і не толькі пазней. Кантакты і перапіска могуць стаць падставай для выкліку іншых людзей. Тое, што нічога не знайшлі цяпер, не гарантуе адсутнасці наступстваў у будучыні. Важна пра гэта помніць. Калі ў вас ёсць пытанні або гісторыя, якой важна падзяліцца, не пакідайце гэта ў сабе. Напішыце нам на e-mail media.gnc1@gmail.com.